Прывітанне, паважаныя слухачы. Вы слухаеце выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». У гэтай праграме мы знаёмся са зместам Святой Бібліі і стараемся падумаць аб тым, якімі спосабамі прыстасоўваць тое, што мы чытаем на старонках Святога Пісання да свайго штодзённага жыцця. У гэтым выпуску мы вяртаемся да перагляду напісана апосталам Павлам у пасланні да Эфесянаў. Адно, што мы часта заўважаем у пасланнях апостола Павла і іншых, менавіта тое, што мы павінны правільна ўспрымаць вучэнне біблійных аўтараў, каб мець правільнае паняцце пра Бога і ягоныя намеры для нас. Але таксама мы павінны зразумець, што нам трэба рабіць, каб жыць па вучэнні і наставленні Хрыста, ягоных прарокаў і апосталаў. У гэтым выпуску, напрыклад, мы прачытаем з 4 раздзела паслання да Эфесянаў, каб даведацца аб тым, як мы павінны праяўляць у сваіх жыццях гасподнія рысы характару. Паводле слова апостола, мы павінны адкінуць старога чалавека і апрануцца ў новага. Што гэта на самай справе азначае? Запрашаю праслухаць гэты выпуск да канца. Я пастараюся адказаць на гэтае слушнае пытанне. Гаворыць Юрый Рапецкі. Слава Бога майго зяе слава, Пана майго зяе слава, Господ усіх вякоў торыць сваю любоў мне. Песня, песня яму гучыць весь я, гэты просты матыў, Пане, буду тваё імя славіць штодня і спяваць. Слава Бога майго зяе слава, Пана майго зяе слава, Господ усіх вякоў торыць сваю любоў мне. Песня, песня яму гучыць весь я, гэты просты матыў, Пане, буду тваё імя славіць штодня і спяваць.
У мінулых выпусках я вычытваў розныя месцы з паслання апостола Паўла да Эфесянаў і дабаўляў свае меркаванні аб ім напісаным. У гэтым выпуску жадаю працягваць перагляд з гэтага паслання і давайце звернем увагу на 4 раздзел, пачынаючы з верша 17, дзе ён піша: «Да кажу гэта і сведчу ў Господзе, каб вы больш не хадзілі, як іншыя народы ходзяць, у марнасці розуму свайго, зацемненым разуменнем, адлучаныя ад жыцця Божага праз няведанне, якое ў іх праз камяненне сэрца іхняга. Яны, стаўшыся нячуламі, аддаліся бессаромнасці, каб рабіць усякую нячыстасць з хцівасцю. Але вы не гэтак пазналі Хрыста, калі чулі Яго і ў ім навучыліся, бо праўда ў Ісусе, каб адкінуць вам ранейшы лад жыцця старога чалавека, які знішчаецца ў заманлівых пажадлівасцях, а абнавіцца духам розуму вашага і апрануцца ў новага чалавека, які створаны паводле Бога ў праведнасці і святасці праўды». Каб лепш зразумець змест прачытаных словаў апостола Паўла, нам трэба тут жа крыху вярнуцца да пачатку дадзенага паслання. У ім апостол паведамляе, што Ісус Христос сышоў да нас людзей і, будучы тут на зямлі, адкрыў нам таемніцу, якая ў іншых пакаленнях была невядомай, а цяпер сталася яўнай праз Хрыста ягоных апосталаў. Таемніца заключаецца ў тым, што праз веру ў Хрыста, як збаўцу, нават і паганыя язычнікі могуць стацца братамі і сёстрамі разам з габрэйскім народам і лічыцца дастойнымі сябрамі адной велічэзнай духоўнай сям'і. Значыцца, раз яны пачулі дабравесці Хрыста і ўверавалі ў Яго, прыняўшы Яго за збаўцу, то яны ж сталіся супольнікамі і суспадчыннікамі Гасподняй сям'і. Цяпер людзі з любога народа могуць навярнуцца да Хрыста і гэтым чынам увайсці ў сям'ю Божых вернікаў. Калі Христос быў на зямлі, такая ідэя была зусім немажліва для ізраільцян, бо яны жылі пад уражаннем, што Бог выбраў іх для сябе і адкрываўся толькі іхнім прарокам. А вось тут жа раптам прыходзіць Ісус і сцвярджае, што ён прыйшоў ад Бога, і кажа, што ягонае дабравесце заклікае людзей з усіх народаў навярнуцца да Яго і стацца чальцамі ягонай сям'і разам з габрэямі. Апостол Павел гэта раскрывае і растлумачвае ў першай частцы паслання да Эфесянаў. Апостол далей заяўляе, што кожны, хто наварочваецца да Хрыста, атрымлівае прабачэнне грахоў і новую духоўную натуру. Гэтая новая духоўная натура пераменьвае яго і робіць чалавека больш падобным да самога ж Ісуса Хрыста. Якім спосабам навярнуцца да Хрыста? Паводле новага запавету, кожны, хто прыходзіць да Хрыста, мусіць перш за ўсё прызнацца ў сваёй грэшнасці і асабістых грахах перад святым Богам. Затым яму трэба ўвераваць у Хрыста як збаўцу і пайсці ўслед за ім. Апостол растлумачвае, што ніхто з нас не можа здабыць збаўленне перад святым Богам сваімі рэлігійнымі або добрымі ўчынкамі. Мы гэта атрымліваем навяртаннем да Хрыста са спадзяваннем толькі на Божую ласку, якая перадаецца нам, калі мы веруем і прымаем Хрыста за свайго збаўцу і Господа-ўладара. Згодна словам апостола сказана, што Бог багаты міласэрнасцю праз вялікую любоў сваю, якою палюбіў нас і нас мёртвых духоўна праз праступкі, то бок праз грахі, ажывіў разам з Христом, ласкай Божай вызбаўлены, і ўваскрэсіў, і пасадзіў у нябёсах у Хрысце Ісусе. Ласкаю Божай вы збаўлены праз веру, кажа апостол, і гэта не ад вас, Божы дар, не праз учынкі, каб ніхто не хваліўся.
І тут жа апостол спяшаецца дадаць далейшае тлумачэнне аб ролі добрых дзеяў. Бо мы, тварэнне ягоныя, створаныя ў Христе Ісусе на добрыя ўчынкі, якія Бог загадзя падрыхтаваў, каб мы ў іх хадзілі. Паважаны слухачу, кожны з нас мусіць спыніцца і падумаць пра сябе, пра Бога і ягоны шлях праведнасці. Ці я навярнуўся да Христа? Ці ўвераваў і прыняў я Яго як свайго збаўцу і Господа ўладара? Прыняўшы такі крок, ці я пачаў жыць па гасподніх запаведзях? Ці ў выніку таго я змяніўся ў намерах і паводзінах? Ці духоўная перамена сталася бачнай у маіх адносінах з іншымі людзьмі? І ці мае ўчынкі сведчаць аб тым, што я стаўся новым тварэннем у Христе? Слушнае пытанне, цешын, но не так. Калі чалавек веруе ў Хрыста, то ягонае жыццё мяняецца ў лепшы, больш сімпатычны бок. У шматлікіх месцах Біблія раіць і падахвочвае чытачоў шукаць Бога і Хрыста, перажыць тое, што Христос назваў атраджэнне свыш. Это ёсць духоўнае перажыванне і перамена ў характары верніка дзейнасцю Духа Святога, паводле якой чалавек чуе дабравесце Христова, каяцца ў сваёй грэшнасці, веруе ў ахвярную смерць Христа на крыжы за ягоныя грахі і прымае Христа сваім асабістым збаўцам і гаспадаром. Ён перажывае асноўную перамену ва ўнутраным чалавеку, што значыць, ён набывае новыя боскія жаданні і становіцца больш прыхільным да жыцця паводле Божых запаведзяў. Вось усё гэта павінна папярэднічаць таму, што здараецца пазней у духоўным росце верніка. Тут жа найгалоўнейшае пытанне даводзіцца да таго, ці я, ці ты, паважаны слухачу, ці мы сапраўды сустрэліся з Ісусам і адчулі духоўную перамену ў сваіх душах пры ўдзеле Духа Святога. Калі так, як многія сведчаць, то слава Богу, а калі не, то раю чым хутчэй навярнуцца да Христа праз малітву і з просьбаю ягонай дзейнасці ў тваёй душы. Ён своечасова прыйдзе да цябе і зменіць тваю душу і жыццё. Дык вось, апостол далей звяртаецца да сваіх веруючых субратоў і сусёстраў словамі, якія мы пачулі ў пачатку гэтага казання. Ён цвердзіць, што трэба аддзяліцца ад ранейшага ладу жыцця і апрануцца ў новага чалавека, які павярнуўся да жадання шукаць Божай праведнасці і святасці для сябе. Павінен сказаць, што пастаянна жыць святым і праведным вобразам жыцця – вось гэта нелёгкая справа. Для гэтага нам, вернікам, без перастанку трэба чытаць Слова Божае, бо ў ім Бог гаворыць да нашых сэрцаў. Трэба таксама маліцца, славіць Яго за ягоную дабрадню нам і адкрываць Яму свае жаданні. Без малітвы хрысціянскае жыццё становіцца цяжкім, ну і проста немагчымым. Але таксама трэба расці і развівацца ў хрысціянскай духоўнасці і праведнасці. Апостол растлумачвае гэтую рэальнасць, кажучы, дзеля гэтага, адкінуўшы хлусню, гаварыце кожны праўду бліжняму свайму, бо мы чальцы адзін аднаму. Гневайцеся, ды не грашыце. Няхай сонца не заходзіць у гневе вашым. Не давайце месца д'яблу. Хто краў, няхай больш не крадзе, а лепш працуе, робячы добрыя рукамі сваімі, каб меў што даць таму, хто мае патрэбу. Для некаторых гэта асабліва цяжкая справа, бо да сустрэчы з Христом яны кралі як прынцып жыцця. Можа, гэта быў бедняк, які не меў дастаткова сродкаў, каб добранька наесціся і адступіць ад стала сытым. Можа, такі пастаянна краў, а цяпер Бог хоча, каб ён крадзяжом не замяўся, і замест таго цяпер спадзяваўся на Господа за ежу і пітво. Або мы можам прыдумаць пра такіх заможных людзей, якія заўсёды адчувалі, што ў іх замала сродкаў,
І калі з'яўлялася мажлівасць украсці ў іншага, то яны кралі без усякага пачуцця шкадавання. Так рабіць верніку Гасподняму не дазволена. Чаму? Таму што, увераваўшы ў Хрыста і стаўшыся чальцом ягонай сям'і, чалавек павінен задавольвацца сваёй доляй і карыстацца сваімі рэсурсамі на дабро іншым людзям, якія знаходзяцца ў стане матэрыяльнай або духоўнай нястачы. Чалавек, які перажыў атраджэнне ад Духа Святога, не можа красці, а толькі спадзявацца на Господа ва ўсім і дапамагаць іншым пры іхніх патрэбах. У розных месцах Святого Пісання мы чытаем, што наш Бог – Бог правдзівы. Ён ніколі не хлусіць, толькі праўду адкрывае. І таго самага ён патрабуе ў сваіх духоўных дзяцей. Вернік мусіць гаварыць толькі праўду людзям, нават Богу. Бо Господ усяроўна бачыць усё, што здараецца ў ягоным жыцці, як ён прадстаўляецца іншым людзям. Ці мы такія ўнутры, як кажам пра сябе? Чалавек са змененай Духам Святым натурай можа толькі гаварыць людзям праўду, нават калі гэта каштуе яму немалую цану. Бывае так, што вернік гаворыць праўду пра злачынца, а злачынец пасля збівае або карае яго іншымі мерамі. Мы, вернікі Гасподнія, спадзяёмся на Господа, што ён сваім часам расплаціцца з злачынцам і пакідаем гэтую ж справу ў ягоных руках. Што тычыцца гневу, то тут жа апостол дае надта разумную параду. Калі знаходзімся ў разлаваным стане перад іншымі, то лепей не класціся на начлег перад тым, як выправіць дадзеную нерадасную сітуацыю. Будучы чалавекам, які спазнаў такія моманты ў сваім жыцці, я магу смела засведчыць, што гэта з цяжкасцю выконваецца. Але да гэтага Бог заклікае кожнага з нас, вернікаў. Ці мы гатовы жыць так, як просіць Господ Бог у нас? Толькі са сподняй дапамогай і са спадзяваннем на яго такое жыццё становіцца мажлівым і практычным. Наступная характарыстыка духоўна адроджанага чалавека закранае кожнага з нас. Апостол кажа, што мы ўсе мусім асцерагацца благіх слоў пра іншых людзей, асабліва пра сваіх субратоў і сусёстраў у Господзе. Ён піша: «А ніякае благое слова няхай не выходзіць з вусна вашых, а толькі добрае дзеля збудавання ў веры, каб ласку давала тым, хто слухаюць». Думаецца, што ўсе мы згодзімся з тым, што казаць толькі добрыя рэчы пра іншага замест благіх не раз аказваецца, нялёгкай працай. Заўсёды бываюць тыя людзі, якія нас раздражняюць, і быць спагадлівымі і міласэрнымі ім цяжкавата. Але Бог заклікае і дапамагае нам быць такімі людзьмі, нават калі мы глыбокай любові да кагосьці з іх не чуваем. Ці хтосьці сярод маіх слухачоў нешта такое перажыў або яшчэ перажывае? Ведайце, што вы можете звярнуцца ў любой момант на нашага Господа Бога з просьбай ягонай дапамогі і разумнай здольнасці адказаць з міласцю. Апостол кажа, што мы не павінны засмучаць Духа Святога благімі паводзінамі. Ён падсумоўвае такімі словамі: «Усякая горыч, і ярасць, і гнеў, і крык, і блюзнерствы няхай будуць аддаленыя ад вас разам з усім ліхім. Будьце ж адзін аднаго добрымі, спагадлівымі, прабачаючы адзін аднаму, як і Бог у Хрысце прабачыў вам». Сапраўды так. Усе такія адмоўныя рысы характару не павінны мець ніякага месца ў нашых сэрцах і ў нашых стасунках з іншымі людзьмі. Але бывае так, што мы пападаем пад спакусы, і тое, што мы не павінны рабіць, учыняем. Гэта не значыць, што такім чынам страчваем сваё збаўленне ў Божым царстве,
Але гэта паказвае, што мы пастаянна мусім звяртацца да нашага Господа з просьбаю Яго найвышэйшай сілай не ставацца спакусам. Памятаем словы, запісаныя ў першым пасланні багаслова Яна. Калі вызнаём грахі нашыя, Ён верны і справядлівы, каб дараваць нам грахі і ачысціць нас ад усякае няправеднасці. Дарагія слухачы, вернікі Гасподнія, у пачатку мы прачыталі словы апостола Павла, якімі ён радзіць кожнаму з нас адкідаць ранейшы грэшны вобраз жыцця старога чалавека, то бок старога чалавека без Бога і Хрыста, і апранацца у новага чалавека, створанага паводле Бога ў праведнасці і святасці. Мы это робім, калі перш за ўсё рэгулярна чытаем Слова Гасподняе Біблію, а потым звяртаемся да Господа з малітвамі і пакланеннем, ды робім усё магчымае са свайго боку, каб жыць тым праведным і святым вобразам жыцця, як раецца нам на старонках Бібліі. Ці так я раблю, ці так ты, шановны слухачу? Господи Божа, дапамажы кожнаму з нас прыстасаваць пачутыя біблійныя настаўленні з Твайго слова да сябе і жыць годна Тваёй волі. Амен. Для
Шановныя слухачы, калі вы праслухалі перадачу да гэтай пары, то ведайце, што нам дадзена не толькі правільна ўспрымаць дактрыны Бібліі і перажыць духоўнае атраджэнне ад Духа Святога, але таксама праяўляць Божую праведнасць і святасць сваімі матывамі, думкамі і ўчынкамі. Нашае жыццё павінна пераменьвацца ў нешта падобнае да жыцця самога ж Ісуса Хрыста. Казаць гэта, зразумела, даволі лёгка, а выконваць Гасподнюю волю, маючы на ўвазе ўсе нашыя складаныя справы і ўчынкі, вось гэта шматразова цяжэй. Нам патрэбная Божая сіла і здольнасць на такое жыццё. Давайце гэта папросім у Господа цяпер. Літасцівы Божа, сёння мы пачулі з Твайго слова, што мы павінны адкідваць тыя рысы характару, што былі звязаныя з нашай ранейшай, бязбожнай натурай перед тым, як мы навярнуліся да Цябе. Ты даў нам новае жыццё па веры ў Хрыста і замяніў нашы думкі і стаўленне да іншых людзей і ў тым ліку да Цябе. За гэта мы шчыра дзякуем Табе. Але, Господзе, мы таксама прызнаёмся ў тым, што застаецца яшчэ многаму навучыцца ў Цябе, каб лепей праяўляць Твае каштоўнасці і жыць праведна згодна з Тваімі запаведзямі. Без Цябе і Твайго ўдзелу ў нашых душах мы не можам жыць так, як Ты хацеў бы ўбачыць у нас. Таму ў слабіні нашых душ мы звяртаемся да Цябе з просьбаю, каб Ты прыходзіў і дапамагаў нам жыць згодна з Тваімі запаведзямі і жаданнямі для нас. Ты ведаеш кожнага, хто слухае гэтую перадачу, то бок і тыя сітуацыі, у якіх кожны з нас знаходзіцца. Просім Твайго ўдзелу, сілы і мудрасці ў спецыфічных сітуацыях. Нашая надзея толькі на Цябе. Таму і просім Твайго далейшае кіраванне намі, каб мы маглі выконваць Тваю волю для кожнага з нас. Загадзя выказваем Табе падзяку за будучую дапамогу і пакланяемся Табе, бо Ты сапраўды дастойны ўсякай славы і пакланення. Усё гэта мы просім з удзячнасцю і імя наша Збаўцы Ісуса Хрыста. Амен. Слухачы, шчыра дзякуй за тое, што праслухалі гэты выпуск праграмы «Добрая вестка» да канца. Вельмі ўдзячны вам за ўвагу, спадзяюся, што пачутае ў ёй дапаможа вам у вашым хрысціянскім жыцці. Запрашаю слухаць іншыя выпускі перадачы «Добрая вестка» на Ютубе. Калі хочаце атрымліваць паведамленні пра з'яўленне новых, свежых выпускаў, то подпишитесь, где указано. Зачу вам и вашим Господних найбагатейших добрословений. Вы только что прослухали выпуск интернетной программы «Добрая вестка». Говорить Юрий Рапецкий.